Добрый дзень, паважаныя сябры! З вами зноў канал «Казкі на канапе» і я, Людмила Захарэвіч. Сёння хачу прапанаваць вашай увазе цікавае і неардынарнае выданне, кнігу беларускага пісьменніка Олега Грушэцкага «Краіна вымярэння», у якой аўтар запрашае юных чытачоў малодшага школьнага ўзросту здзейсніць захапляльнае падарожжа ў нязведаную і цікавую краіну вымярэння, у якой жывуць мядзведзь, вожык, журавель, ліса, рысь ды іншыя казачныя персанажы. Разам з імі маленькія чытачы буду знаёміцца з такімі паняццямі, як даўжыня, шырыня, вышыня, вага. А яшчэ вы зможаце даведацца аб вымярэнні аб'ёму, вымярэнні часу і вымярэнняў пораў года. Хачу зазначыць, што красамоўнасць гэтаму выданню надаюць малюнкі, створаныя мастаком Віктарам Козелам. Я вам сёння пачытаю некаторыя казачныя гісторыі з гэтага зборніка, а вы, калі ласка, паслухайце. Першая гісторыя называецца «Даўжыня». Распавяду вам гісторыю, якая здарылася ў даўнія часы у казачнай звярынай краіне вымярэння. Жыў там адзін заможны мядзведзь, які меў багата зямлі, але з цягам часу ўсё цяжэй яму было весці гаспадарку, і вырашыў ён частку сваіх надзелаў прадаць. А мералі ў тыя часы хто чым? Крокамі, локцямі, ступнямі, нават пальцамі. Вось і мядзведзь прызначыў кошт, вось столькі грошай за адзін крок. Адразу ж і пакупнік знайшоўся, журавель, што жыў непадалёку на балоце. Надакучыла яму ўжо на балоце, захацелася нейкі свой кавалак зямлі займець. А ці ведаеце вы, якія доўгія крокі ў жураўля могуць быць з яго доўгімі нагамі, а? Пачаў ён мераць. 1 крок, 2 крокі, 3, 4. Ну і намераў. Паглядзеў на гэта задуменна мядзведзь, але ж нічога не сказаў. Зрэшты, сам прызначыў гэтакі кошт. Пачухаў нешта мядзведзь патыліцу і прызадумаўся. Эх, чаму які іншы сусед не захацеў прыйсці маю зямлю купляць? Напрыклад, вожык. З яго маленькімі ножкамі можна было б куды выгадней зямлю прадаць. А вось яшчэ адна гісторыя, якая здарылася ў той жа краіне. Вожык, сусед таго мядзведзя, быў вядомы на ўсю акругу кравец. І меў ён краму з тканінамі. Зайшла да яго неяк мясцовая модніца ліса і замовіла самую дарагую прыгожую тканіну на новую сукенку. І сама сабе адмерыла адпаведную даўжыню сваімі локцямі, ды яшчэ 1 пядзю ў дадатак. Гэта адлегласць паміж расцягнутымі вялікім і указальнымі пальцамі. А локці ў лісы, канешне, былі намнога даўжэйшымі, чым у вожыка. Таму і заплаціла яна значна менш, чым разлічваў кравец вожык, і гэта яго дужа-дужа засмуціла. Атрымлівалася так, што на карысць адным другім прыносіла толькі шкоду. І тады пачалі думаць, як прыйсці да такога спосабу вымярэння, каб ён быў адзіны, дакладны і задавольваў усіх. Думалі і прыдумалі адзіную меру для вымярэння даўжыні і шырыні і назвалі гэту адзінку вымярэння метр. А каб мераць яшчэ больш дакладна, падзялілі метр на 100 роўных частак і назвалі іх сантыметрамі. А для самых дасканалых замераў і сантыметры падзялілі на 10 роўных частак яшчэ меншых і назвалі гэткую малую частку міліметрам. З таго часу пачалі ўсё мераць дакладна і справядліва у міліметрах, сантыметрах і метрах, а вялікія адлегласці вымяраюцца у кіламетрах. Так
у 1 кіламетры ажно 1000 метраў. З таго часу і спрэчкі з вымярэннямі скончыліся. Высветліць, што такое, як это выглядае той памер, вы, паважаныя сябры, можаце самі. Гэта вельмі проста. У вашым доме, напэўна, знойдзецца недзе лінейка. На ёй яшчэ рысачкі з лічбамі па чарзе праз аднолькавую адлегласць намаляваны. 1, 2, 3, 4, 5. Маленькія рыскі паміж лічбамі – гэта і ёсць міліметры. Лічбамі абазначаны сантыметры. Можаце паспрабаваць, дарэчы, памераць лінейкай любую сваю тое, што у вас знаходзіцца ў вашым доме. Гэта можа быць любімая кніжка або любімая цацка. А калі не ведаеце, як гэта зрабіць, то папрасіце каго з бацькоў ці больш якога дарослага, той, хто разумее ўжо ў сантыметрах, метрах і кіламетрах. Пры гэтым нават свой рост можаце памерыць. З вынаходніцтвам новай меры даўжыні стала лягчэй вымяраць розныя рэчы. І пры гэтым справядліва, дакладна і вельмі проста для ўсіх, нават зайцам. А пра гэта мы распавядзем у наступнай гісторыі, якая здарылася ў казачнай звярынай краіне. І далей аўтар запрашае нас наступную меру вымярэнняў. Пазнаёміцца з наступнай мерай. Гэта ўжо шырыня і вышыня. Тут я вам крышку распавяду. Вырашыў журавель пабудаваць дом на той зямлі, якую набыў у мядзведзя. Усе сябры ўзяліся дапамагаць яму ў гэтай справе. План будоўлі распрацоўваў заяц, узводзілі дом бабры, мядзведзь вялізныя бярвенні насіў. Будавалі, пабудавалі. А калі пачалі госці збірацца з падарункамі, дык атрымалася, што ні той мядзведзь, ні паважаны лось Антось з падарункамі не змаглі ў тыя дзверы праціснуцца ў хату. А ўсё таму, што заяц неправільна вымераў шырыню і вышыню. Добра, што былі тыя бабры-будаўнікі побач. Яны прагрызлі хуценька і ў шыркі, і ўверх той уваход у хату журавля. Ну і напрыканцы ўсе папалі ў госці, весяліліся і адорвалі журавля падарункамі. Цікавую гісторыю таксама распавядае аўтар пра вымярэнне аб'ёму. Калі аднойчы пані Рысь адправіла свайго сыночка, маленькага рысёнка, да каровы, пані Мілкі, па малако. Рысяню думаў, што малако вымяраецца ў кілаграмах, а на самой жа справе яно вымяраецца ў літрах, усе мы ведаем. Вось такая была яшчэ адна цікавая гісторыя. Тут яшчэ ёсць пра такія паняцці, як вага, колькі што, скажем так, весіць. Калі цікавы такі малюнак вось ёсць, калі зайчык і вожык каталіся на качэлях, якія таксама размясціў на сваёй сядзібе той журавель. Ну вось, хто больш весам, чаму больш заяц больш весам, чым вожык. Яшчэ вельмі цікавая ёсць расповед у гэтай кніжцы, не менш цікавая гісторыя пра вымярэнне часу на прыкладзе духмянага пірага, які спякла зайчыха маці для сваіх дзетак і для іх сяброў. У гэтай казачнай гісторыі аўтар распавядае пра гістарычныя факты вымярэння часу ў даўнія часы, у даўніну, пра сонечныя гадзіннікі, пра гарадскія вялізныя гадзіннікі, якія ўсталяваны ў многіх розных гарадах. Спадзяюся, што гэта казка будзе цікава, асабліва для вашых дзяцей, для вашых унукаў, таму што дакладна ведаю, што многія сучасныя дзеці не ўмеюць карыстацца звычайнымі гадзіннікамі. Яны не разумеюць, як сказаць, напрыклад, зараз 4 гадзіны і 45 хвілін. Для іх гэта незразумела. Вось у гэтай справе і дапаможа вам кніжка паважанага Олега Грушэцкага «Краіна вымярэння». Я не ведаю, дзе можна знайсці гэту кнігу. Мабыць, пытайцеся ў бібліятэках, а можа, дзе, у якіх кнігарнях яна яшчэ ёсць, таму што кніга друкавана ў 2019 годзе, але да мяне яна папала толькі нядаўна, і таму я вельмі з вялікім задавальненнем хачу вас з ёй пазнаёміць.
А ў наступны раз мы пачытаем з вами яшчэ адну гісторыю, якая называецца «Каляндар», пра тое, як вымяраюцца поры года і дні тыдня. А сёння я з вами развітваюся і чакаю вас на канале «Казкі на канапе». Да пабачэння, да новых сустрэч!